Военно-морскі пункт базавання пагранічнай службы ФСБ РФ. Фотаў у гэты час у нумары. Спіць. Капітан тэлефануе ў порт па дазвол прышвартавацца. Яму гавораць чакаць у моры і не набліжацца да рыбакоў, пакуль не прыйдзе трансфер у порт. Але замест трансфернага катера да яхты праз некаторы час падплывае ваенны карабель берагавой аховы. Прычым не абхазскі ці грузінскі, а расейскі. Мяркуючы паводле спадарожнікавых здымкаў, прыкладна ў гэты час о 12:30 дня па грузінскім часе з той часткі расійскай базы, якая выкарыстоўваецца адмыслова для патрульных катараў і берагавой аховы, выйшла вось гэтае судна. Праз 7 хвілін яно павярнула на поўнач у бок Сухумі, адкуль плыла яхта Shell. На карабель забегаюць расійскія салдаты і афіцэры ў вялікіх пагонах і праводзяць агляд. Камандзір расійскай берагавой аховы загадвае паказаць ім, дзе яшчэ адзін пасажыр. Памежнікі ФСБ, у Расіі памежная служба ўваходзіць у ФСБ, урываюцца ў каюту, дзе спіць Котаў, і выводзяць яго адтуль. Ваенныя загадваюць капітану яхты выкрасліць Анатолія са спісу пасажыраў, адводзяць яго на свой карабель і ўплываюць.